думаю, што мы пазнаёміліся ў канцы 90-х гадоў, калі я быў зусім маленькім хлопчыкам, прыязджалі ў горадню, і там заўжды быў Міленкевіч, дзядзя Міленкевіч, які нас сустракаў, вазіў, паказваў, праводзіў экскурсію. А потым я далучыўся ў 6-м годзе да ягонай кампаніі, таму што ён быў маім ідэальным палітыкам, ідэальным прэзідэнтам, і калі б ён перамог, у 6-м годзе гісторыя Еўропы магла б скласціся зусім іншым чынам. Ён заўжды быў побач, заўжды дапамагаў, падказваў, спрыяў. І пасля 20-го года адразу адгукнуўся на просьбу дапамагчы і далучыцца да каманды. І ўсе гэтыя гады мы адчувалі ягоную мудрасць побач. Такі як Міленкевіч — гэта людзі еўрапейскага маштабу. І я думаю, што яшчэ зоймуць гады, каб ацаніць увесь маштаб ягонай постаці. Гэта вельмі важны і цудоўны чалавек. Мы давно з ім знаёмыя яшчэ з 2001 года, калі ён быў кіраўніком штаба Семёна Домаша. Пасля гэтага я кіраваў юрыдычнай службай уже в штабе Александра Міленкевіча, калі ён быў адзіным кандыдатам у прэзідэнты. І гэта вельмі важны для мяне асабіста цудоўны і такі добры чалавек. Я зараз прыгадваю сустрэчу, мы з ім вярталіся з камандзіроўкі перад самым кангрэсам дэмакратычных сілаў, калі ён быў абраны кандыдатам в прэзідэнты. Ён мне прапанаваў, давай зойдзем в госці да Станіслава Станіславовича Шушкевіча, паразмаўляем з ім перад кангрэсам. І взял мяне з сабою за кампанію, і я просто... Гэта сапраўдная гісторыя, два вялікіх цудоўных чалавека. Побач з імі я яшчэ был такі малады, і мы всю ноч прасядзелі і размаўлялі пра мінулае, пра гісторыю, пра Беларусь. Спадар Міленкевіч цудоўна ведаў беларускую гісторыю любімай яму яго гарадзеншчыны. І гэта, праўда, вельмі зараз балючы дзень, калі я прыехаў сюды і развітую з ім. На жаль, я з ім так і не пабачыўся пасля майго вызвалення з турмы. Гэта вельмі светлы чалавек і сапраўды такі адзін са стваральнікаў сучаснай Беларусі і такой беларушчыны. І гэта, праўда, вялікі прыклад для, прынамсі, нашага пакалення, якое ішло за ім, якія былі маладымі тады, калі ён быў кандыдатам прэзідэнта, лідарам дэмакратычных сілаў Беларусі. І гэта сапраўдны прыклад, сапраўдны ўзор такой чалавечнасці. Мне шмат гісторый, якія нас звязваюць, таму што мы абодва гарадзенцы. Гісторыя адносінаў складаная. Але калі я думаю пра яго адыход, я разумею, што абарвалася яшчэ адна нітачка, якая звязвала мяне з роднай гародняй і з маёй мінуўшчынай, таму што бацька Александра Владимировича, нябожчык Владимир Иванович Баран, калісьці вучыў геаграфію маю маму. І я ведаў, што Міленкевіч ягоны сын, і стаўленне было менавіта такое. А пасля, калі мы ўжо з ім пазнаёміліся больш блізка, гэта было ўжо ў Мінску, я зразумеў, што гэта чалавек, у якім увасоблена лепшае, што было ў гарадзенцах. Лепшае. І перш за ўсё еўрапейскасць. І я спадзяюся, што памяць аб Александру Владимировичу будзе захоўвацца ўсе тыя часы, пакуль Беларусь будзе імкнуцца ў Еўропу. І калісьці ў маёй роднай гародні будзе плошча Міленкевіча. Я ў гэта веру. Я узгадываю эту гісторыю 90-х гадоў, калі ён быў віцэ-мэрам гародні. Я памятаю, я прачытаў пра яго прызначэнне на гэтую пасаду, і ведаеце, мне тады з'явілася як юнака надзея, што вось прыйшоў такі разумны, інтэлігентны чалавек ў сталіцу заходнюю Беларусі, і што будуць змены ў Беларусі. Я спадзяваўся. Пазней я меў гэтую надзею, калі ён быў кандыдатам на пасаду прэзідэнта. Верылі ў тое, што ўсё ж такі можна перамагчы дэмакратычным шляхам. Конечно, гэта не спраўдзілася ніколі з Лукашэнкам, а пазней вось я сёння задаўся ўжо пытаннем, ці памерла надзея на тое, што змены адбудуцца разам са смерцю Міленкевіча. І я сабе адказаў не, бо ён вельмі моцны быў чалавекам. Ён праз дзесяцігоддзі змагаўся з гэтым рэжымам. Ён быў сільны чалавек. Ён гэтую сілу перадаў нам, каб рэалізаваць гэтую надзею нам прыйшлося. І я веру ў тое, што мы і рэалізуем надзею Александра Міленкевіча на вольную, дэмакратычную, свабодную еўрапейскую Беларусь. Тут, конечно, у Варшаве шмат прыходзілася размаўляць, сустракацца. Ён прыходзіў да нашай каманды, і мы вся каманда Народна-антыкрызіснага ўправлення сёння спачуваем у сувязі з яго
яго смерці. Ён быў вельмі добрым, вельмі інтэлігентным, вельмі такім пранікнёным чалавекам, вельмі тактоўным. Ну, гэта правда, інтэлігент з усіх вялікіх літар. Мабыць, мой самы такі наймацнейшы ўспамін гэта 2006 год, таму што я была адной з удзельніц ініцыятыўнай групы Александра Міленкевіча. Так мы рабілі агітацыю берасцейскай вобласці ва ўсіх рэгіёнах. І гэта сапраўды быў такі ўздым. Можа, канешне, гэта быў такі ўздым сярод моладзі. Чамусьці у 2006 годзе мы падумалі, што вось перамога вельмі блізкая, яна вельмі рэалістычная, таму што все ж такі ўзгадаем, рэжым Лукашэнкі ўжо быў больш за колькі 10 гадоў, але нам тады падавалася, што нават магчыма гэта змяніць. Безумоўна, калі людзі выйшлі ў 2020 годзе, рэжым узмацніўся нашмат болей. І вось у нас такая вера заставалася ў 2006, што яно рэальна. Так. Тады таксама былі арышты падчас гэтай кампаніі, і я памятаю ўжо дзень галасавання, калі людзі выходзілі ў знак пратэста, што выбары былі чарговы раз фальсіфікаваны, то трэба сказаць, што шмат хто з ініцыятыўнай групы Александра Міленкевіча ўжо сядзеў на гэты момант. Так, таму гэта такі ўспаміны, і ўспаміны таксама гэта ж намётавае мястэчка. Так, гэта было ўпершыню у гісторыі Беларусі, што вось паўстала гэтае намётавае мястэчка ў знак пратэста. Так, Александр Міленкевіч разам з Іннай Кулей, я памятаю, тады да нас, да моладзі прыходзілі, яны нас падтрымлівалі. Таму гэта вось такія ўспаміны, але з перспектывы гістарычнай тады перамогі не атрымалася, але насамрэч Александр Міленкевіч заклаў вельмі моцны падмурак, так, падмурак беларушчыны. Вся яго дзейнасць, гэта ж не толькі вось гэтая кампанія 2006 года, але тое, што ён ствараў гэтыя ініцыятывы, грамадскі сектар і ў Гарадзінскай вобласці, па ўсёй Беларусі гэтая сетка была. Вось гэта прыклад таго, што трэба працаваць, нягледзячы на умовы, якія існуюць. Трэба крок па кроку, метадычна заўсёды рабіць гэтую працу, і плён сапраўды будзе. Нават цэлае пакаленне пасля 2006 года вырасла, так, і потым гэтыя стыпендыі. Імя Каліноўскага, Міленкевіч быў адной з асобаў, якая засноўвала так, гэтую стыпендыю. Так, і гэта ж стыпендыя не толькі была для студэнтаў, не толькі ж была для беларускай моладзі, але гэта быў яшчэ такі чарговы крок супрацы беларуска-польскай. Так, польскія палітычныя эліты звярнулі сапраўды моцную ўвагу на дэмакратычную апазіцыю Беларусі, якая змагаецца. Так, і таму гэта яшчэ ўнёсак у такое дыпламатычнае развіццё нашай краіны. Za osiągnięcia w propagowaniu wartości demokratycznych oraz za zaangażowanie na rzecz budowania społeczeństwa obywatelskiego Krzyżem Oficerskim Orderu Zasługi Rzeczypospolitej Polskiej oznaczony został pośmiertnie Aleksandr Milinkiewicz. Калі рэжым спрабаваў задавіць нашу краіну ненавісцю, агрэсіяй, хуснёй, Александр адказаў нечым зусім іншым. Ён адказваў спакоем духа, лагоднасцю, павагай да іншага чалавека і надзвычайнай асабістай культурай. І ён паказаў нам, што за свабоду не змагаюцца з ненавісцю у сэрцы. І ён паказаў, што зло перамагаецца добром, і ў гэтым пазастаўся верным мудрасці Евангелія. Для яго ніколі не было толькі я. Былі мы, былі разам. У яго быў вельмі рэдкі талент яднаць людзей, тое, чаго так часта не хапае у палітыцы. Ён быў такім палітыкам, на якога хацелася раўняцца. У ім беларусы бачылі прыстойнага і адказнага лідара, і тую іншую Беларусь, нармальную, несавецкую, еўрапейскую. Асабістае і нацыянальнае для яго заўжды былі непадзельнымі. Ён вельмі любіў наш народ, і гэта любоў рабіла яго такім сваім для вельмі розных людзей. Александр быў чалавекам глыбокай веры, падтрымліваў касцёл беларускіх вернікаў, асабліва тых, хто трапіў пад рэпрэсіі.
Дорогі сябри, магчыма, увесь маштаб постаці Александра Мілянкевіча мы зразумеем толькі праз гады. Але ўжо сёння мы бачым, якую вялікую спадчыну ён нам пакінуў. Гэта людзі, якіх ён прывёў у беларускую справу, вучні, якім ён перадаў свае веды, ідэі, якія ён сеяў усё жыццё і праекты, якія запускаў. Але найперш за ўсё гэта яго сям'я, жонка Інна, дзеці і ўнукі. І дазвольце, калі ласка, ад імя ўсіх беларусаў выказаць вам самае шчырае спачуванне. Гаспадар Александр, дзякую вам за ўсё тое, што вы паспелі зрабіць. Беларусам будзе вельмі вас не хапаць. Мы працягнем вашу справу. Мы зробім усё магчымае, каб імя ваше жыло і ваши ідэі знаходзілі новых паслядоўнікаў. А Беларусь, вольная, заможная, еўрапейская, пра якую вы так марылі, стане ўжо рэальнасцю. Светлая памяць вам, Александр Мілянкевіч.